Добрый вечер. Так. Ёсць. Добра. Добрый вечер. Зараз будем пачынаць. Усё яшчэ прызвычаюся да сваёй панелькі новай. Скажем так, я на клавіатуру змяняю сабе сцэны і ўсё яшчэ да гэтага не вельмі прызвычаюся. Вельмі новая, дарэчы, да мяне. Вось. Чым сёння займаемся? Сёння быў план. Спачатку, учора яшчэ быў план такі, што сёння будзем гуляць у Soul River, Legacy of Kain. Гэта гульні, дзве гульні, не памятаю якіх гадоў, але 10 нулявых можа, ну так, 10 канца нулявых, можа, у сярэдзіны нулявых. Ну, хутчэй за ўсё сярэдзіна. Я зараз просто перабіраю ў галаве. Вось, вельмі файныя гульні, тады лічыліся вельмі ачмурэннымі. Я тады іх прапусціў, увогуле пра іх існаванне не ведаў. Серыя Legacy of Kain для мяне загадка, я так і не пагуляў ніводную частку з іх, але мне вельмі рэкамендавалі Soul River, да якога я так і не дабраўся. Была ідэя пагуляць у яго, але, як вы бачыце, зараз не ён. Ён выходзіць сёння, гэтыя рэмастары выходзяць сёння, але выйдуць яны яшчэ праз 2 гадзіны. І гэта ўжо будзе, калі я ўжо буду бліжэй ўжо скончваць стрым. Так што гэта нам не падыдзе. Мы будзем сёння гуляць тады ў дэмкі. Дэмак у мяне ёсць 3, ёсць нават 4, альбо, увогуле таго, што мелкага пагуляць, у мяне ёсць некалькі, але я абраў 3 з іх, якія, мне падаецца, плюс-мінус цікавыя, якія, могуць вас зацікавіць. Некаторыя з іх яшчэ нават гульні, якія яшчэ не выйшлі. Напрыклад, Shape Hero Factory, яна, наколькі ведаю, увогуле не выйшла яшчэ. Дайце, каб вам не хлусіў. Давайте адчыняць буду. Shape Hero Factory. Не, Shape Hero доступна ў раннім доступе, добра, яна яшчэ не выйшла. Moon Ring, увогуле, по-моему, бясплатная гульня. Зараз, каб я вам не скуціў, гэта не дэмка. Moon Ring гэта паўнавартасная гульня, якая бясплатная, вы можете у яе просто пагуляць. Вось. А Foundation гэта дэмка ў гульні, якая ўжо выйшла пэўны час назад. У мяне ёсць яшчэ пара дэмак на гульні, якія яшчэ не выйшлі. Калі ўжо да іх дойдзе, то у іх можа пагуляем. Вось. Гэта хутчэй паказаць, бо я не жадаю за вас іх праходзіць. Мы разам іх паглядзім. Я яшчэ бачыў іх. 2 з іх, з тых 3 дэмак. Foundation дэмку я так і не дабраўся, але мяне цікавіла гульня, бо мне падабаецца канцэпт гульні, будаўніцтва горада, у якім у цябе не прывязана да нейкай сеткі будаўніцтва. А там паўнавартаснае будаўніцтва горада. Вось. Добра, давайте паехалі тады. З Shape Hero. Это трайальная версія. Так, мы толькі першую стадыю можам прайсці, якая ў большасці сваёй туторыял. Там у нас будуць... У асноўным у нас будуць, скажем так, проста туторыялы. Большасці таго, што мы будзем праходзіць зараз. Так, туторыял, в прынцыпе, не абавязковы. Так. Поехали. Да, Регана. Сама гульня па сабе. У нас па сутнасці сваёй будзе першая стадыя, але наколькі памятаю, на першай стадыі там разбіўка па 3 ўзроўні. Асноўная прыкладаць гульні, яна больше пазл. Пазл па будаўніцтву, скажем так, фабрыкі. Зноў жа, гэта падобна, геймплейна падобна на факторыю, але ёсць вялікая розніца. У вас вельмі абмежаваная тэрыторыя, у вас абмежаваны час, ваша задача зрабіць пазл. І прыгажосць гэтага пазла ў тым, што вы займаецеся не тым, што здабываеце рэсурсы. Не-не-не. Вы робіце сабе, малюеце невялічкі набор войск, якія будуць займацца тым, што будуць потым, другая палова гульні, у Tower Defense. Вы намалюеце войскі, якія потым будуць бараніць вам там партал, по-моему, альбо нешта такое. Вось. Даследаванні... вось.
Угу. Блін, няўжо ён мне працяг узяў мой. Ён выглядае, быццам бы гэтаму працяг. Ну, добра. Гэтае паляпшэнне ўсе не вельмі важны. Ну ладно, давайте возьмем ножницы. Блін, мне падаецца, яно... Так, яно пропустило туторіал. Таму зараз прыйдзецца ўзгадваць, як у гэта гуляць. Так. Глядзіце, на тэрыторыі я зараз спрабую зноў ужо ўзгадаць, бо я гуляў у гэтую дэмку, можа, месяц таму. Вось, паглядзеў яе ўжо. Але з вами так і не паспеў падзяліцца, і вось зараз удалы момант. Глядзіце, у нас на тэрыторыі ёсць розныя аб'екты і яшчэ ёсць розныя колеры. Мы бярэм з гэтых стандартных аб'ектаў, то бок прымітываў. Напрыклад, гэты прымітыў у нас трохвугольнік, трохкутнік. Гэта у нас квадрат і гэтак далей, то бок, напрыклад, вось, зноў жа трохкутнік. Вось круг. І мы павінны з гэтага ўсё нашых невялічкіх маляўнічых заставіць рабіць для нас войскі. Нам патрэбныя войскі, каб бараніцца ад... Там па тыпу ёсць такая кніга злобная, якая на нас спрабуе напасць. Мы спрабуем, як гэта, ізгнаць гэтую кнігу, ну, карацей, перамагчы. Вось. У гэтым галоўны канцэпт, і мы на гэтым будзем займацца. Так, у меня ёсць яшчэ дрэва тэхналогій, якімі не памятаю, як карыстацца. Не ведаю, халера. Ну і ладно. Так, нам патрэбны адзін з месцаў для малявання, які было кнопачка войскі. Вось, глядзіце. І тут ёсць дрэва войскаў. З простых аб'ектаў мы можам ствараць розныя істоты. Там вось, я не ведаю, там ёсць і аднарогі, там ёсць розныя ведьмы, там ёсць розныя істоты, рыцары і гэтак далей. Але мы пачынаем з простенькага героя, і ён вельмі базавы. У яго ёсць толькі кружочак. А мы хто? А мы той, хто пісар, скажем так, які змагаецца з гэтым, не ведаю, мастак, можа, які намалёўвае гэта ўсё. Бо мы на сваіх гэтых... На гэтай тэрыторыі, ну, вось у нас лісточак ёсць, вось на ім мы малюем, каб падрыхтаваць гэтыя войскі. Агурок? Не, рана яшчэ да агурка. Да агурка яшчэ дойдзе. Вось, у нас пакуль ёсць простыя войскі самыя, і кружочак, і літаральна трохкутнік, і ўсё. Нам патрэбна адсюль і адсюль. Добра, давайте зберем яго. Здабыча будзе. Вось так. І вось так. Патрэбныя канвейеры. Тыя, хто гулялі ў факторыю, яны з гэтым, у прынцыпе, лёгка адразу знайдуць. Але вашая мэта — гэта стварэнне фабрыкі. У нас малююцца ўжо першыя ваяры пайшлі. Вось, з гэтага можна яшчэ рабіць... А ці магу я паляпшаць... Ці мне патрэбна абавязкова адчыніць нешта? У мяне ёсць тэхналогія на ножніцы? Не, на ножніцы няма. Бо гэтыя прымітывы можна ўзяць і разрэзаць, напрыклад. Калі у нас ёсць квадрат, мы можам разрэзаць яго на дзве палоскі. Вось гэта мяне цікавіць, таму што неяк выглядае дзіўна трошкі для мяне. Давайте больше гэта наробім, а то нешта. Ну, не поспею. Блин, я неяк зрабіў так, што я сабе нічога з гэтым цалкам не зраблю больш. Так, давайте тогда конвейер разделения. І у нас так само разделение будзе. Трэба было неяк потрошки по-іншаму пабудаваць іх. Раздзялім іх. Вось тут. Нагадываю, час у нас трошки абмежаваны, таму робім з таго, што ёсць. Ёсць, пайшлі яшчэ войскі. Чым больш мы іх адправім, тым лепей нам, тым прасцей нам будзе бараніцца потым. Наступная бойка праз 30 секунд. Ну, лепей я, мне падаецца, з гэтага і не зраблю так-то.
Зараз. Не, ну можна яшчэ, но толькі за 30 секунд гэта карысці ўжо не будзе. І ўсё, зараз будзе бойка. Даволі простая, даволі прыемная гульня. Яна яшчэ, у яе ёсць, яна ў раннім доступе, даступна дэмка бесплатная, і яна перад вами. Выглядае даволі проста, даволі цікава. Мне падабаюцца будаваць фабрыкі ў Факторыо. Мы яшчэ сваім заклёнам можам дапамагаць. Трошкі. Мне падаецца, я слабавата ўсё ж такі набудаваў. Я тут сваімі заклёнамі буду больш карысным, чым мае войскі. Бо я нешта здзіўлены. Мне падаецца, мяне гульня зараз падманавае, бо у мяне былі не проста вось гэтыя войскі, а было 3 тыпа войск апошні раз, калі я гуляў. Можа таго, што я перацёр у захаванне, і зараз мы без туторыяла гуляю. Цікава, чаму так? Так, перамаглі. Я спадзяюся, мне дадуць новую тэхналогію. Далей шлях наш. Дрэва даследаванняў. Я магу абраць сабе нешта? Бо я жадаю сабе новыя войскі. Як мінімум. Напрыклад, простае войска, паляпшэнне для гэтага ваяра, які ёсць, яму можна даць квадратик яшчэ, і ён стане ваяром са шчытом, напрыклад. Якія рэчы ёсць. Давайте, я вось не ведаю, што гэта. Нейкія моцныя воргі, можа. Ну, добра. Рэцэпт новы. Вось, на выбар. Палепшыць існуючы юніт. З заклёнамі. Гэта яшчэ шляпу па тыпу трохутнік дадаць яшчэ, і у нас будзе... Давайте яго. Круты, мне падабаецца. Будзе у нас як ведьма, альбо чарадзей, нешта такое. Левелап, гэта больш усяго. Ты што такое? Больш... Паляпшэнне у нас... мы на адным і тым жа поле будзем? Усё, зразумеў, як гэта гульня працуе. Мы яшчэ на адным і тым жа поле будзем гэта рабіць. Таму нашу фабрыку трэба будзе прадумваць крышачку. Нам яшчэ трохутнік патрэбна, дадаткова. Давайте тады... Я дадам вось тут яшчэ адзін такі... Ой, не той бок. Вось так разгарнем яго. Ёсць. І вось тут таксама. Пакуль будзем дабудоўваць. Я возьму яшчэ одно раздзяленне. Мне ж патрэбна больш гэтых будзе. Там была кнопка адлюстраваць. Так? Вось так знайшоў. Вось так. Проведем униз конвейера. Выведем тут. Есть. Ой, не у той бок. Можна, калі ласка? Ось так. Усё. Бачце, нашаму чарадзею яшчэ дамалююць. Цудоўна, паехалі першыя чарадзеі. Няхай звычайныя таксама будуць, нам яны таксама спатрэбяцца. І мне падаецца, у мяне трошкі недахоп трохутнікаў гэтых. Альбо не, альбо нормально. Я не упэўнены. Не, недахоп іх. Давайте павялічым. Цікава, я магу аб'ядноўваць канвейеры? Так, не зусім магу. Дайце-ка. Бярэм. Здабыча яшчэ. Зараз аб'яднанне канвейераў. Вось. І вось так. Паехала. Зараз трохутнікаў павінна хапаць паўсюль. А гэтую мы хоць і дадалі, але ўжо я сумняваюся, што яно варта таго. Давайте пакуль пакінем як ёсць. Трошкі у нас заблытаная фабрыка атрымалася. Будзем рыхтавацца адразу же да наступнага, бо у нас там будзе шчыт яшчэ. Нам спатрэбіцца. Наступны ваяр будзе
як звичайний. Тобто у яго будзе круг, будзе трохкутнік, і нам спатрэбіцца яшчэ яму шчыт намаляваць. Так? Тады давайте вось так зробім. Это мы на наступны ўжо раунд рыхтуем. Раз уж у нас захоўваецца гэта ўсё. Чародей літаральна бароніць просто тэрыторыю навокал сябе. Окей. У нас ёсць невялічкае ўдзельнічае, мы трошкі можам удзельнічаць, у нас ёсць заклён базавы. Мне цікава, ці ёсць мацней нешта, ну, можна ли паляпшаць свае заклёны, але па выгляду не. Вось, трэба абараняць яго пэўны час. І наша эфектыўнасць у нашым будаўніцтве у бойцы, ну, на фабрыцы спрашчае нам літаральна вось гэтую абарону. Так, давайте яшчэ рэцэпт. Я адразу рыхтаваўся. Ага, у мяне, я разлічваў зараз на ваяра са шчытом, але яго няма. Так, яшчэ лучнік патрэбны, альбо конь, альбо, як ты, варлок. А ты як увогуле робішся? Гэтыя вось адкуль здабываюцца, я не ўпэўнены. Я там увогуле далёка вельмі. Ці адчыніць ён мне ўсё, што патрэбна для гэтага? Мне падаецца, не. А для коня? Для таго, каб коня зрабіць, ці можна будзе намаляваць ваяру каняшку і атрымаць лыцара? Так, тут ёсць такая тэхналогія. Больш за тое, ёсць вось лыцар, вось тут, вось ён знаходзіцца. А калі яго аб'яднаць яшчэ, я так разумею, з аднарогам, то можна атрымаць сабе рыцара на аднароге. Конь адзін? Так, адзін конь за вось гэтую камбінацыю. Нам толькі, каб коня, гэта атрымліваецца разрэзаны квадрат па выгляду і разрэзаны трохкутнік по выгляду таксама. Давайте коня зробім, спрабуем. Бо там усе варыянты, мы нічога з гэтага зрабіць не можам. Вось, нас навучылі, нам гавораць, што каб спецыяльныя атрымаць, нам патрэбна разразаць. Тэхналогія. Нажніцы. Я магу іх увогуле адчыніць? Так-то. Вось, адчынілі. Дупліканвас? Што тут такое? Складанае палатно, на якім можна складваць, намаляваць нешта, якое з трох прымітываў робіцца. Міксер дазваляе аб'ядноўваць розныя фарбы разам. Хуткі канвееры яшчэ. Хуткасць нажніц. Давайте пакуль прытрымаем нашу... У нас ёсць трошкі... Не, чаму не? Давайте ўсё гэта адчынім. Усё, што ёсць. Так, трэба перапланаваць тое, што мы зрабілі. Што ў нас новае адчынілася? Вось новыя канвееры, якія каштуюць больш. Што такое дроппер? Дазваляе здабываць фарбы. Фарбы нам пакуль не патрэбны ні для чаго. І вось разрэзаць можна тут. Так, конь. Нам патрэбны конь. Конь з двух прымітываў, вось гэтых, але гэта адзін з іх будзе трохкутнік, вось тут. Я спецыяльна паузу, каб там час не ішоў. Ці я магу тут увогуле... Вось, free control. Вось, free control мод. Я магу гэта ўсё пабудаваць, пакуль яшчэ планую. Часта нам спатрэбіцца, правильно? Нам патрэбна трохкутнікі разразаць. Прыбіраем. Где их тут разрезать? Ось ты. Разрежем трохкутник. И нам патрэбна яшчэ квадрат разрезать. Правильно? Бярем і яго разразаем так само. Так, занадто близко трошки. Один до одного. Ось так зробимо.
А чаму ён там сумненькі такі? Ну, можа, пакуль рана яшчэ. Так. І вось у нас атрымліваецца 2, і мы можам сабраць гэта на халсце адным. Холст. І конь паехаў. Ой. Нешта дзіўна ў мяне паехаў ён. Конь поедзе адразу на выхад, бо ў нас няма яшчэ пакуль магчымасці спалучаць яго з чымсьці, там будзе конь сам па сабе. Яшчэ што-небудзь можа. Ну, пакуль я не буду, і вось гэта можна прыбраць увогуле. Не спатрэбіцца ў выніку. Слана рабіць? А давай паглядзім, што па тэхналогіях ёсць. Аднарога бачу, вось гэта не магу нейкі, я так разумею, лучнік на аднароге будзе. Чарадзей з гэтым посахам. Тут не зразумела, увогуле не магу сказаць яшчэ. Тут невядомыя істоты, але тут дакладна бачна яшчэ гармату. Бачна гармату, і вось тут я не магу прадказаць, што таксама тут з'яўляецца. Ну, добра. Ну што, паехалі, паглядзім. Разразаюць, вось. Во, бачыце? Ё конь. Паехаў першы. Я не ведаю, навошта яны патрэбны, калі шчыра. Тут у нас трошки занадта шмат уже становіцца. Гэта запаволівае эфектыўнасць трошки. Можа тут раздзяліць неяк і яшчэ для чагосьці выкарыстаць. Давайте разделим просто. Падзяліць. Вось так. Адлюстраваць. Ёсць. Зараз тут трошки наведу свой парадак. Вось так зробім. Хоць нейкая карысць будзе. А то губляем просто так. Эльфы? Эльфаў не бачу, не ўпэўнены. Блін, тут таксама перанапружваецца гэта ўсё. А я нічога з гэтага не магу яшчэ дадатковага рабіць, таму сэнса няма. Мы можам, вядома, зрабіць яшчэ больш каней. Это было бы няблага, але ж, ну, навошта нам яшчэ больш каней? Нам гэтых няма куды падзець. Што гэта? Дадатковы час можна ўзяць сабе. Зразумеў. Рэжым фокусіроўкі. Гэта дадатковы час, карацей, можна сабе выкарыстаць. Тыпу як актыўная пауза, нешта такое, і проста я зараз перайшоў у вольны рэжым. Я не ведаю, навошта яны абодва існуюць у гульне, але ладно. Што тут у нас яшчэ ёсць? Прыгожая намаляваная. Ось, так што файненькая гульня, калі каму цікава, як мінімум дэмку паглядзіце. У каго нікаго не зацікавіла, то нічым не могу дапамагчы. Бо яна простенькая, яна не глыбокая, яна ўсё абмежавана даволі абмежавана, плюс час. То бок гэта не факторы, атрымліваецца, у якім бліжэйшыя 20 гадзін вы будзеце разбірацца, што ў вас у інвентары і ў тэхналогіях адбываецца. Не-не-не. Усё даволі відавочна і нават інтуітыўна трошки. Плюс цікавы візуальны стыль. У нас амаль скончыўся час, 10 секунд. І канешкі. Тэхналогіі, на жаль, усе мы дакладна ў дэмцы не паглядзім, бо нават гэтых каней я па папярэдні раз не рабіў. Для мяне новае. Я нават не ведаю, што яны робяць. Конь бяжыць і проста атакуе з удара моцнага. Добра. Так, трэба вось гэтых падзнішчаць. Ну, калі шчыра, мяне ўжо так прабіваюць амаль. Я зараз проста глядзеў, як маі дадуць рады, але не, яны ні халеры не даюць. Не атрымліваюцца, мяне перамагаюць. Так, першы удар пайшоў. Ну, нас прабілі трошки. Пашкоджанне нанеслі. Я толькі не ўпэўнены, дзе яго паглядзець, я бачыў, як адзін дабраўся. Ён узнікае пасля ўдару. Ну, як і ўсе тут, калі што. Яны недоўга існуюць.
Так, гэта нейкі по типу як мікрабос, нешта такое. Давайте на яго пойдзем, паглядзім. Што гэта? Можна дадатковых міньёнаў размяшчаць, давайте гэта возьмем. Так, эфектыўнасць. Ну, нам не толькі патрэбна. У нас і хапае гэтых кавалкаў. Давайте вось гэта, няхай будзе больш з чаго будаваць. Поставили на паузу, давайте плануем далей. У нас новые технологии є? Альбо як, я не помню. А, вось праз гэта працуе. Паляпшалка, добра. А на дрэва у мяне новага няма. Мне патрэбна просто павялічыць колькасць тады. Давайте колькасць тады павялічым. Больш коней маляваць. У нас якраз паляпшэнне ёсць на тое, каб размясціць яшчэ дадатковых нашых маляваначаў. А дзе яны? Я вось толькі што адчыніў сабе тэхналогію. А. 10 павінна быць. Дзе я павінен яго натыкаць? Гульня, падкажы ка мне. Вось, атрымаць 3. Я павінен націснуць альбо як? Націснуў, так, добра. Я просто ожидаю додать яшчэ дадатковага міньёна, які будзе тут дапамагаць. Я не бачу ні халеры для гэтага. Казано, націсніце на міньёна, каб яго дадаць. Не, гэта я паглядзеў сюды. Я жадаю сабе міньёна. Гульня. У нас зараз босс яшчэ будзе нейкі. Я шчыра не бачу нават. А, вось он, вось, усё, заўважыў. Больш коней? Няхай іх там адзін дапамагаючы будзе крычаць. Павялічыць колькасць. Вітаю, Сэнвелл. Мы сёння займаемся замест таго, каб гуляць у Soul River, таму што ён выйдзе толькі праз пару гадзін, мы сёння ў дэмкі глядзім. Так, адпраўляем войскі сабе на бойку. Ці магу я яшчэ нешта? У прынцыпе, трохкутнікаў у мяне ўсё роўна да халеры. Можна яшчэ можна намаляваць. Давайте вось тут эфектыўнасць яшчэ падвысім. Гэта міньён тут будзе дапамагаць. Ён будзе больш маляваць. І вось гэта, чаму не? 3 мільёны. Малюем коней. Так, вон тут працэс ідзе, бачыце? Які канцэпт у гульні? Мы з прымітываў, то бок трохкутніка, напрыклад, квадранта, мы робім яшчэ нейкія формы, і з гэтых формаў на палатне у нас маленькія міньёнчыкі малююць розныя істоты. Вось, напрыклад, коня малююць з двух прымітываў, толькі ён зараз падкорыўся, не вельмі бачна, як он яго скончывае. Вось. Так, ну мы хуткасць паскорылі, у прынцыпе, і я думаю, просто тут бы вось гэту блытаніцу гэту бы рэарганізаваць бы. Але сэнс... Ну давайте гэтага босса завалім, а потом паглядзім. Можа тут нешта прыдумаем лепей, а то я трошки спяшаўся хоць неяк зрабіць. Канямі ўсё даволі празрыста атрымалася. Толькі трошки павольна яшчэ. У прынцыпе, з-за таго, што іх шмат. Можа, давайте з канямі дадатковы яшчэ зробім. Ось тут. Я дадам яшчэ падзяленне. Вось такое. І тут таксама падзяленне будзе. Дадаем яшчэ канвеер вось такі. Канвеер тут. Праводзім адзін знізу. Ось так.
Ёсць. Коней будзе трошки больш. Трэба было раней гэта зрабіць. Блин, я уже не помираю от моих ударов. Мне падаецца такая у нас сабе оборона. Тут же босс яшчэ павінен вылезці зараз. Увогуле, кабзда будзе. Усё. Далей пробиваюць. Яшчэ 25 секунд обороняться. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ёсть. Перажили, але вельмі дрэнна, палову здароўя улетела. Так, яшчэ адпачынак. І да боса. Ужо. Адпачынак. Вось. 30% здароўя. Я не упэўнены, як доўга цягнецца гэтая дамка. Потому что я туториал проходзіў, ну, зноў жа, як паўмесяца назад, там, альбо можа больш. І ўсё, на гэтым, у прынцыпе, скончыў, я не ведаю. Вось. Так. Ну, можа... Якое паляпшэнне можна? Разрэз на два кавалкі, каб атрымліваць два аб'екты за разрэз. Это неблагая рэч. Давайте пакуль возьмем. Няхай будзе. Неабходнасці пакуль у гэтым няма, але ж калі ўзнікне. Што на выхадзе атрымліваецца тады? Вось просто зацікаўленасць. Два аднолькавых, зразумеў. Пакуль не патрэбна. Новых войск няма. Коні даволі неблагі варыянт. Давайте, можа, яшчэ на коней націснем. Яшчэ больш коней, каб у нас было. Але ж і месца тут не будзе. Давайте тады гэтае раздзяленне мы прыбярэм. Вось так зробім. Ой, не той бок. Раздзяленне нам не вельмі патрэбна тады, калі мы будзем рабіць проста з двух. Правильно? Вось так. Дэталяў будзе больш. Блин, і коней не хопіць. Давайте, можа, яшчэ замест аднаго канвейера вось гэтых звычайных зробім яшчэ аднаго, хто будзе рабіць чараўнікоў. Вось тут зробім. Нам патрэбна больш чараўнікоў. Бярем канвейер вось тут. Раздзяляем яшчэ на 2. Вось так. Вось гэта можна... ну не ўсё можна было прыбіраць. Вось так, вернем. У прынцыпе, гэтыя ўсе канвейеры можна пазамяняць, яны ўжо старэлі. У нас лепей версія ее. Все, мне падаецца. Вось недахоп яшчэ. Выглядае добра, так? Паляцела. Будзе больш у нас тады чараўнікоў, бо яны лепей, чым проста звычайныя, я так разумею. Вось з ваярамі нам бы палепшыць яшчэ звычайных неяк. Напрыклад, з дзіда іх зрабіць, альбо аднарога зрабіць з гэтых. На жаль, у нас няма тэхналогіі.
А чаму? А, блін. А, і тут паламалася ўсё. Я тут паламаў, пакуль тут налады свае рабіў. Кабзда. Заблакаваў у выніку. Усё, зараз павінна ўсё у парадку стаць. «50 секунд яшчэ падрыхтоўкі. Я думаю, тут можна, ў прынцыпе, таксама было бы не аб'ядноўваць іх на адным канвееры, а проста вось так раздзяліць. Ну ладно, уже не вельмі важна. Эту блыданіцу я уже, думаю, не разбяру, бо я памру раней. Так, з канямі ўсё ў парадку. Адзінае, што у чаго ўсё ў парадку, гэта коні. Іх можна нават павялічыць колькасць, выраб іх, і у нас все будзе у парадку. Угу, пайшло. Зараз будем адбівацца, і гэта хутчэй за ўсё. Мне ёсць падазрэнне, што гэта апошні ў гэтай дэмцы ўвогуле. Калі і так, то мы перайдзем просто на наступную гульню. Бойка з босом. О, не, гэта топчик. Я згодна. Оп. Эй! Ё-моё. Зараз у нас больш чараўнікоў. І... Так, гэта быў босс. Ён адбег і зараз з іншага напрамку будзе нападаць. Зразумеў. Чараўнікі даволі няблага. На жаль, яны недалёка ідуць. Яны вось з'яўляюцца паблізу тут і проста атакуюць маланкамі. Босс называется Эксплодо. Не. Спыніцеся. Ай, здоровье улетаю. А чаму гэта не тут з'яўляюцца наши чараўнікі, толькі зверху неяк? Так, минус босс, и мы оборонились, так? Пережили, есть. Все герои отрымливают досвід. Давайте. А, что это? Поширение скрутка, то бок маем больше территории, как была. Некие элитные миньоны, давайте это поглядим. Ну што, дэмка на гэтым скончваць, але альбо ёсць наступная стадыя яшчэ. Добра. Пакуль працягваем. Так. Адпачынак плюс яшчэ апгрейд героя. Апгрейд героя давайте. Коней плюс 20 адсоткаў памера і прабіванне яшчэ плюс 3. Не ведаю, што за прабіванне. Альбо для чараўнікоў тэрыторыя на каб на 20% павялічылася. У нас чараўнікоў зараз больш, але яны неяк дзіўна спаўняцца. Давайте коней. Няхай лепей коні. Адчынілася. Абраць у які бок пашырыць тэрыторыю. Давайте справа. Мо там нешта карыснае будзе. Ага, ўсё ж такі гэта канец дэмкі. Гуляня ў раннім доступе і не тое, што... Так. Не тое, каб яна мела... Ну, каб яна была дарагая, яна даволі танная. Вось. Добра. У прынцыпе, там ёсць паляпшэнне, новыя ўзроўні. Гэта такі міні-факторыо з кароткімі сесіямі, і мне падабаецца, як візуальна выглядае, то бок гэта, мне падаецца, вельмі неблагое спалучэнне. Яна не з'яўляецца чымсьці надзвычайным, каб усім праверыць яе. Ну, я лічу, што не. Яна такая даволі простенькая ўсё ж такі.
Але калі каму падабаецца ідэя, то вось яна. Я тады далей буду пераключацца на наступную гульню.